Больш за 1100 чалавек і самая вялікая зала Палаца Незалежнасці. Раздзеліць важнейшую падзею Беларусі з'ехаліся прадстаўнікі са ўсёй краіны. За некалькі хвілін да прыбыцця Александра Лукашэнкі ўнеслі дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь. Сімвалічна, што маршрут руху картэджа прэзідэнта ў суправаджэнні ганоровага эскорту матацыклістаў пролягаў па двух галоўных сталічных праспектах – Незалежнасці і Пераможцаў. Паклаўшы правую руку на Канстытуцыю, Александр Лукашенко вымавіў прысягу на беларускай мове. Заступаючы на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, урачыста клянуся верна служыць народу Рэспублікі Беларусь, паважаць, ахоўваць правы і свабоды чалавека і грамадзяніна, захоўваць і абараняць Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, свята, добрасумленна выконваць ускладзеныя на мяне высокія абавязкі. Затым быў выкананы дзяржаўны гімн Беларусі, пасля чаго прэзідэнт падпісаў акт аб прынясенні прысягі. Старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі ўручыў Александру Лукашэнку пасведчанне прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. А далей слово прэзідэнта. Мы с вами создали суверенное государство. Нам есть чем гордиться. Что знали в мире о Республике Беларусь каких-то 30 лет назад? Почти ничего. Кому мы были интересны? Пожалуй, никому. А сегодня? Сегодня наша страна зазвучала на весь мир. Сегодня мы имеем значение. І саступаць нельга, а таму арыенціры павінны заставацца нязменнымі. У цэнтры ўвагі, канешне, чалавек. Гаворачы аб развіцці рэгіёнаў, прэзідэнт у якасці аднаго з прыярытэтаў назваў перагляд жыллёвай палітыкі. Прынцып просты: прыйшоў на завод, сельскагаспадарчае прадпрыемства, хутка атрымае жыллё. Президентом Республики Беларусь был сделан акцент на предоставление гражданам арендного жилья. В настоящее время в городе Гомеле арендное жилье востребовано среди всех категорий, как имеющих в ней первоочередное право, так и граждан, состоящих на учете нуждающихся. Отдельного списка на получение арендного жилья не существует, поэтому граждане, которые желают такую получить квартиру, должны самостоятельно отслеживать информацию на сайтах администрации районов города. А вось што тычыцца турыстычнага патэнцыялу, то задача ад прэзідэнта зрабіць турызм праектам нацыянальным. У бліжэйшую пяцігодку патрэбна адкрыць свету нашу гісторыю, культуру і мову. Гэтая індустрыя па значнасці і эканамічнаму патэнцыялу не саступае, напрыклад, машинабудаванню. Очень важно, что главой государства на инаугурации были сказаны слова о том, что туризм должен стать национальным проектом. За 2024 год именно граждан Республики Беларусь посетила Гомельскую область более 80 тысяч человек, иностранцев более 2000 человек. И мы ставим для себя цели, чтобы все больше и больше людей узнавали о том, насколько интересна наша история, культура, традиции. А сейчас у нас будет выставка «Отдых 2025», которая будет проходить в городе Минске с 27 по 29 марта. И мы там представим все эти национальные традиции, всю нашу культуру. Особенно представим непосредственно те учреждения, музейные учреждения, те направления, которые связаны с Великой Отечественной войной. Выборы прэзідэнта Беларусі – гэта пра электаральны суверэнітэт у справе. Як азначыў Александр Лукашенко, за гэтыя гады нам удалося сфарміраваць стандарт правядзення выбараў, які можа служыць міжнародным эталонам. У бліжэйшыя 5 гадоў нам трэба набраць такую моц, каб хапіла зараду на доўгую дыстанцыю, арыентаваў народ прэзідэнт. Час абраў нас менавіта для гэтага. Тацяна Піменёнкава, Сергей Жыленко, Владислав Козлов, тэлерадыёкампанія «Гомель».